Міжнародны гуманітарны фонд падтрымкі рэпрэсаваных у Беларусі гэта вынік працы дэмакратычных сілаў і партнёрскіх урадаў. Нарвегія, Швецыя сталі першымі краінамі, якія ахвяравалі грошы ў гэты фонд. І гэтыя грошы пойдуць на сем'і рэпрэсаваных і палітычных вязняў, на медыцынскую, псіхалагічную дапамогу усім тым, хто ў бядзе, усім тым, хто зазнаў пераслед у Беларусі. Сам фонд будзе арганізаваны нарвежскай праваабарончай арганізацыяй, якая ў партнёрстве з беларускімі арганізацыямі будзе прымаць рашэнне, як сродкі размяркоўваюцца, каму яны перадаюцца і якім чынам. І самы галоўны прыярытэт – дапамагчы тым, хто ўнутры краіны. Безумоўна, будзе аказаная дапамога і тым, хто выехаў, але тыя, хто ўнутры краіны, патрабуюць дапамогі найперш. Палітыкі, дэмакратычныя сілы, Святлана Ціханаўская не ўмешваюцца ў працу фонду. Гэта задача праваабаронцаў вызначыць прыярытэты і каму дапамога патрэбная. Задача Святланы Ціханаўскай будзе здабываць гэтую падтрымку, каб больш краінаў, больш дзяржаваў ахвяравалі туды грошы, каб далучыліся іншыя краіны Еўрапейскага Саюза, а можа быць і Злучаныя Штаты Амерыкі, Канада, Великабрытанія таксама ахвяруюць у гэты фонд, таму што патрэбаў шмат. Дапамогі недастаткова, рэпрэсіі працягваюцца. І вельмі просім беларускія дыяспары таксама далучыцца да прамоцыі, да адвакацыі падтрымкі ў гэты фонд.